поляскивала. Только топнула кабета один раз. Отвалились абцасы в той же час. Растрескались тут же перады. А характер у Лявонихи крутый. И зазнал уже неприемности Лявон. Аж потылицу зачухал бедный он. На покупку посирая и молчок. А у Лявонихи был острый язычок. Почему ж тебе перун не забил, як ты гэта мне паскудство купил? Ты ж вообще не мел с собою ты, лайдак, не разглядел на прилавку гэты брак. А Лявон ты Лявониху любил. Чаравічкі ён пад паху схапіў і ў момант, як гаворыцца адзін, з чаравічкамі прычгаў у магазин. Чаравічкі прадавец у руку ўзяў, паглядзеў і спачувальна адказаў. Замяніць вам чаравічкі быў бы рад, але браку не прымаем мы назад. А мне вы што параіце рабіць? Чаравічкі трэба новыя купіць, бо старыя, пэўна ж, выкінеце вон. Кнігу скаргаў тут аборуся Лявон. Але толькі каракорыўся дарма, бо даведаўся, што кнігі ў іх няма. Можа, і ёсць яна, ды крамнік не дае, пакупнік не дабярэцца да яе. А Лявон ды Лявониху любіў. До канца давесці справу ён рашыў. І падаўся, не дагоніш на кані, у шавецкую артель, да старшыні. Вы паслухайце, таварышы, як жа так? Хіба можна вырабляць сягоння брак? Чаравічкі старшыня ў рукі ўзяў, спачувальна галавою паківаў. Праца наша, не хаваюся ад вас, але што ўласна трэба вам ад нас? Як што трэба? Чаравічкі замяніць? Вы б Лявониху научили их носить. Коли жонка ваша ласковая чаравичками поляскивала, не шкадуючи подлоги увесь час, дык які ж тут можа выдумать абцас? А вы успомните, об чым казаў народ. Деду годы прослужили 40 год, бо стары у руках работок свой носил, а унучак як надел, дык и разбил. Вось пришел и чаравичкам гэтым крах. Бо носила их кабета не в руках. Будьте правильно носить, скажите ёй. Я отказываю за якость головой. А Лявон ты Лявониху любил. Чаравічкі ён, вядома, ёй набыў. Ды такие, что аж люба поглядеть, коли улицы Лявониха ідзе. Хоть и ляскае, трымаецца абцас, ёсць абутак добраякасны ў нас. Ды, на жаль, яшчэ здараецца і так, што ў продажы трапляецца і брак.